Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вечерні Віцебск». Всім добрый вечар і таксама вітаю цябе. Прывітанне, Ваня. Ну што цікавага сёння ты падрыхтаваў для нашых тэлегледачоў? Ну, слухай, я нічога. Я нічога не падрыхтаваў. Ну на што мне рыхтаваць, калі у нас ёсць госць? Ну, сябра, так. Сябра, так. Я ўжо вось толькі што хацеў сказаць, што які ўжо госць? Ужо сябра. Вось, і ўсім вядомы нават гледачам нашага тэлеканала, так? І яму ёсць што распавесці. Больш усё ж такі на нашым тэлеканале мы бачым, як вы рыхтуеце тое, што потом з'ядаеце, так? Ну так, так. Але сёння размова будзе пра іншае. Так, размова будзе пра іншае, і будзем адразу ўжо казаць, што сёння ў нас у гасцях Іван Іванович Кірчук, які прыйшоў сёння нават не столькі як музыка, як яго ж, да, так усе больш ведаюць. І не кулінар. І не кулінар, вось, а як пісьменнік. Вось гэтую старонку сёння будзем. Так, ну больш так падрабязна, глыбока, грунтоўна. Пачнем. Будзем пачынаць. І вось, Іван Іванович Кірчук, музыка, пісьменнік, выкладчык, тэлевядучы, ну, калі ўжо так пайшло, таксама. І выкладчык, Іван Іванович, скажыце, вы, дзе вы выкладаеце? Таму што вельмі складана. Я шмат гадоў працую ў універсітэце культуры, ёсць інстытут павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі кадраў. Там я старшы выкладчык кафедры культуралогіі. Вось. Ну і сёння мы ўжо сказалі, што будзеце як пісьменнік. Нагода вельмі добрая, з чым вас віншуем. Это новая кніжка. І, напэўна, пачнем мы ўсё ж такі з новай кніжкі, таму што яна самая радасная, а потым ужо вернемся да такіх патрапаных жыццём выданняў. Ну, мяне сцешыла тое, што амаль да дня нараджэння яна з'явілася. Рыхтаваў я кнігу 3 гады, рыхтаваў да свайго 60-годдзя. Але так атрымалася, што выйшла яна, калі мне исполнілася 63. Вось яшчэ 3 гады. Прыйшлося пашукаць сродкі, тых сяброў, якія дапамаглі. І вось яно зараз цёпленькае, як я кажу, тут ёсць. Ну так, цёпленькае. Яшчэ нават у Мінску не так шмат разышлося. Ну, гэта студэнты і слухачы, выкладчыкі, якія цікавяцца творчасцю. Ну, у мяне ўжо таксама асобнічак ёсць. Ты ўжо прачытаў, паспеў? Калі? Толькі сёння? Не толькі учора, але, да, у нас тут мы пакуль здымалі «Еш, пакуль не запяеш», не было часу пачытаць. Тут немалы труд, 440 сторонок, так што ёсць што пачытаць. 440, праверым. І пра што там можна пачытаць? Я не ведаю, ці змест можа магу чысці? Ведаеце, я магу сказаць так, што калі я рыхтаваў некалькі кніг вельмі даўно, у мяне ёсць дзённікі, пра іх мы сёння будзем гаварыць. Гэта кніга, упершыню я так замахнуўся на літаратурны твор. Гэта фальклорная фантазія. Гэта вандроўка душы па іншасвету. І мне адразу было нейкае такое адчуванне, што я зраблю расказік маленькі, і на гэтым будзе ўсё. І так атрымалася, «Горад анёлаў» быў першы, але потым пачалі прыходзіць персанажы уночы, у снах, і турзаць мяне «Пішы далей». Дайшоў я да 8-го горада, думаю, ну ўсё, хопіць? Не, яшчэ прыйшло. І тут адбываецца і зямля, і вада, і агонь, і скончыцца ўсё на сонцы. Менавіта туды адлятае мая душа. Але ёсць працяг. Самае цікавае, што калі гэта кніжка яшчэ не была надрукаваная, у мяне ўжо былі нейкія там замалёвачкі, як гэта пойдзе далей. І я чакаў, калі ж яна выйдзе, каб я сеў зрабіць працяг. Ну, палічыце, 3 гады рыхтавалася кніга, потым прайшло 3 гады, пакуль яна выйшла. 6 гадоў прайшло. За гэты час зноў сабраўся нейкі матэрыял, таму што тут ёсць яшчэ нейкая графіка моя, на гэтай цішотцы няма, але Сяржук мае цішотачку, дзе я выкарыстоўваю сваю графіку. А мы зараз пакажам. Гэта зноў адбывалася, ну так, еду недзе там, вандроўка ці гастролі Троіцы, я нешта замалёўваю, зараз я не магу гэта паўтарыць, гэта трэба мне зноў здымаць, як кажуць музыкі. І так атрымалася, што ў кнігу у кожны горад увайшла свая графіка. На пачатку кожнай главы. Ну, гэта нейкая асацыяцыя, так? Ці тое, што прыходзіла на думку ў той час? Гэта тое, што прыходзіла на думку ў той час. І менавіта я з гэтай графікай меў 2 выставы. Адну на радзіме ў Лідзе, выстава называлася «Лабірынты гуку».
Ну, мы з вами зараз чуем гэтыя гукі. Вось мы размаўляем, яны лётаюць недзе вакол нас. Ёсць музыка, якая гучыць, так? І гэтыя гукі зноў, яны сярод нас могуць уваходзіць у нас, выходзіць. І вось тое, што намалёвана, гэта менавіта гукі. Я яшчэ як начытаўся, наглядзеўся пра, калі не памыляюся, кематика. Ёсць такая навука, якая вывучае гукі як фізічную з'яву. І калі гукі ідуць, Ваня, бачыў такое? Я гукі нават не малюю бачу за зараз. всё. Не, яны фарміруюцца конечно, ў дакладныя фігуры. Геаметрычная. Бачыў такое, да? Ну, цікава. Ну, але яны нічога не нагадваюць, гэта ўжо нават потым фантазія дадумвае, так? Ну, паглядзі, карацей, на ютубчику. Ну, добра. А вось пра сны вашы, адкуль вы бярэце, я не ведаю, амаль усе вашы сюжэты? Гэта вы Ну, даўно Іван бачыце? Іван Іванович нормальны, вось ты кажаш, добра выспаўся. У Во. Івана Івановича, у яго сны нармальныя, чароўныя, Вось я разумееш? пра гэта і хачу запытацца. Давно вы бачыце? Гэта ты на Вячэрнівіцебск спяшаешся. Я збіраю сны. У мяне на сённяшні дзень ёсць 840, здаецца, сноў, якія я запісаў. І частка гэтых сноў увайшла ў адну з кніг дзённікаў, дзе я сам растлумачваю гэта ўсё, не звяртаючыся да сонніка. Таму што мае сны пачалі збывацца. І калі яны пачалі збывацца, я пачаў іх запісваць, таму што гэта будучыня. Я ўжо ведаю свой шлях амаль да канца, таму што сны ўсё менш і менш па працягласці. Ну, Разумеете? Коротенькие уже теперь становятся. Далее были Неяк жудасна гэта Чаму гучыць. не? Што, Ну, Ваня, у цябе таксама сны Не, кароткаметражкі? ведаеце, мы заўсёды з вами недзе ідзем, а мы ведаем кропку нараджэння, як старыя людзі казалі, прыйшоў чалавек на белы свет, пайшоў з белага света. Таму вось моя бабуля пражыла 96 гадоў, мама вось 79, тата 74, мне 63 зараз. Мы ведаем, куды мы ідзем. Але мы не ведаем, што там за тым белым светам, які там свет. Дык вось гэта ўсё увайшло ў гэту кнігу «Гарада восхождений», таму што яно так атрымалася, што душа вандравала, але тут сноў няма. Тут няма маіх менавіта сноў, якія, ну, можа, я яшчэ буду выдаваць, не ведаю, усе 800 то не выдам. Але там ёсць цікавыя вельмі рэчы, ну, гэта не растлумачыць. Гэта як фантастычныя фільмы, якія ты абавязкова трэба толькі запомніць хоць адно слово з гэтага сна, каб потым устаць на ранку, не глядзець у акно, бо абавязкова ён сыдзе і ты нічога не А колькі запішаш. ёсць часу на тое, каб запісаць? Таму што я шмат разоў спрабаваў, я бачу сны такія, як, нават ведаеце, як фільмы. Ось, і я разумею, што калі б я запісаў гэта быў цудоўны сцэнар нейкага баевіка ці трылера, я не ведаю. Але я заўсёды не паспяваю. Там Я прачнуўся, узяў смартфон. Не, гэта не трэба І было ўсё. рабіць. Все, Гэта я Па-перша, ў акно трэба паглядзеў. памятаць хоць адно слово ключ, гэта слово, якое вам адчыніць дзверы, вы зноў туды зойдзеце і ўсё ўспомніце. А калі вы взялі смартфон, ты папілі кавы, можаце нічога не запісаць. Гэта, напэўна, трэба пакласці Ну, калі побач сабе можна. з Да, ложкам, калі гэта сшытак. вам Да. трэба. Але ёсць такія сны, яны так моцна ўрастаюць у цела, у душу, у сэрца, што ты... Я некаторыя памятаю, якія там 5-10 год бачыў таму. Ну, есть же сны, якія паўтараюцца. Усё Не. ж, у вас няма Не, такіх? Не. Вось ёсць тэорыя, што нельга пабачыць адзін і той жа сон, і каб гэта даказаць, трэба свае сны запісваць. Вось я першае маё жаданне было запісваць, калі я вось пра гэта даведаўся. Ну, я зразумела, гэтага не зрабіў. Вось у вас не паўтараюцца ніколі. Не, у мяне быў Паўтораў няма. сон такі, які, ну, сніўся на працягу некалькіх, ну, 10 годзяў, Але да напэўна. кніжкі не... Не, у мяне вось ты кажаш, што у цябе там сцэнарый фільма, у мяне таксама такія бываюць, і я неяк спрабаваў, калі толькі я прачнуўся, паспрабаваў вось гэтую штуку зрабіць, там сшытак побач, і амаль з заплюшчанымі вачыма, но атрымліваецца, дарэчы, вельмі цікава. У мяне даволі часта з'яўляюцца нейкія вершы, і я разумею, што гэта вершы, я іх не ведаю, ну, я іх не чытаў ніколі, гэта... Таму што іх пісаць нават не ўмееш. Ну, Не, я умею, умееш? я магу, да, але, ну, гэта не тыя вершы, якія я чытаў недзе. Это абсалютна новыя, і яны класныя. бачыце, як Але цікава. нічога не запісаў зноў-такі з іх. Ну, а якімі-нибудь папярэджанні ў снах, вось, напрыклад, не ведаю, не рабі, Ну, не адпускай перасцярогі сваю душу нейкі, там летаць недзе Не, на я сонцы. гэта не адчуваю. Я просто, як і жыццё ідзе, як кожны дзень або месяц, год, нешта адбываюцца, нейкія падзеі, яны адбываюцца. Ну, я толькі з цікавага ніяк не мог атрымаць кватэру, і адзін з сноў маіх, там некая жанчына павяла мяне некімі куткамі,
покойчиками. И По там дали исполкому, мне так? ключ. И там мне дали ключ. І пройшло з гадоў 10, і я нарэшце сам пабудаваў сабе кватэру, бо чакаў, што дапамогуць. Ну, это яшчэ трэба было сон той запомніць Запомніць. праз 10 год. Ну, З Як у ключиком. гэтых гарвыканкамах там усе калідоры, каб абысці правільна, сабраць усе О, а подпісы. тут я быў, да, 10 год таму. Іван Іванович, ну глядзіце, вось гэта дзве кнігі зараз побач са мной ляжаць, гэта дзённікі. Але ўсё ж такі града восхождзення, там таксама ёсць нешта з уласнага? Ну, па-першае, гэта я сам вандрую. У мяне была такая мэта, што ну, калі дзённік чалавек піша, і он павінен пісаць тое, што адбываецца, напрыклад, кожны дзень, або на фестывалях, або там у мяне іншыя кнігі сустрэчы з знахарамі, калдунамі, гэтак далей, як гэта адбывалася. А тут менавіта ўсё магія, рытуалы, некія абрады, некія тэксты, якія прыходзілі таксама, як Сяржуку, тэксты, будзем казаць, вершаў. Таму гэта кніга фальклорна, абрадавая, магічная. І тут даволі шмат тым людзям, якія займаюцца духоўнымі практыкамі або некімі медытацыямі і іншымі рэчамі, практычных даволі шмат рэчаў, якія на сабе параходзіў, і вось яны ўвайшлі, будзем казаць, у гэту працу. Ну, толькі тое, што добра прайшло, так? Ну так, кепскага няма. А вось вы сказалі, што першыя уладальнікі, так, гэтых кніг, гэта нейкія выкладчыкі, вашы калегі, студэнты таксама. Яны ж і так ведаюць, што у іх выкладчык чалавек нетыповы. Ну вось, прабачце, но у вас няма вось гэтага вобразу тыповага выкладчыка ў універсітэце. А гэтая кніга, яна ж яшчэ больш прыадкрые пра вас нейкія такія таямніцы нават. Гэта вас не пужае, як на наступны дзень прыйдуць вось гэтыя першакурсніцы і такія будуць: хто перад намі, што гэта нават за чалавек? Не, вы ведаеце, мне здаецца, што выкладчык гэта выкладчык, артыст, які на сцэне, гэта іншая місія, так? Прапаведнік або там некі святар, гэта зусім іншы бок. Але фальклор беларускі, так? Гэта мудрасць нашых продкаў, яна і святарства, і магія, і паганства, і хрысціянства, і гэтак далей. Гэта цэлы такі, будзем казаць, ну, скрутак, як я кажу, ДНК скручаная. І без гэтага не можа быць мае лекцыі, таму заўсёды гучаць нейкія рэчы, для іх дзіўныя. Ну і што? Кніга гэта кніга. Ну а калі казаць пра дзённікі, ну вось першы гэта быў аўтабан імені Стрэлі. Якія першыя водгукі былі? Ну гэта ж, напэўна, ўсё роўна вельмі складана. Па сутнасці вы неяк як агаляецеся перад сваімі чытачамі, нейкія свае думкі, і потым, ну, людзі могуць сказаць увогуле, што навошта нам это? Я не рыхтаваў ні першую, ні другую, ні трэцюю кнігу. Гэта так атрымалася. Было 10 год Троіцы, і мы не хацелі гэта адзначыць, каб быў нейкі такі знак, што вось мы працавалі 10 год. І ў гэту кнігу увайшла менавіта жыццё Троіцы за 10 год. Гэта фестывалі, гэта сустрэчы з нейкімі дзеячамі, мае думкі пра фальклор, пра абрады, пра канцэрты і гэтак далей. Усё гэта мела больш, будзем казаць, матэрыялу, але якая сустрэўся з бацькам Юрія Дзімітрыева, ён працаваў 25 гадоў у Полымі. То ён казаў: о, Іван, мне будзе вельмі складана адабраць. Але бачыце, вось так атрымалася, што ён лепшае выбраў з тых дзённікаў, таму што за 10 гадоў іх даволі шмат сабралася. Хоць я знайшоў тут на першай жа вось гэтай частцы, дзе фотаздымкі, Іван Іванович, вы тут паголены нават, так, да? Я быў лысы, я быў з касою, і чорныя валасы былі. Так. Слухайце, яшчэ тут з Шаўчуком, вось давайте пакажам вось гэта. Не, такіх, ведаеце, фотаздымкаў даволі шмат было, таму што мы прымалі ўдзел у незвычайных сустрэчах. Напрыклад, Савіцкі запрасіў нас, таму што яму патэлефанавалі з Аўстраліі, што слухаюць Троіцу, а ён не ведае. Ну і тады Савіцкі запрасіў нас, мастак, у майстэрню. І такіх, потым Стас Навін, калі пачуў, што Троіца была з ДТТ працавала ў адным канцэрце, ён запрасіў нас у Маскву. І такіх, ну, даволі шмат было рэчаў, таму што мы не ішлі асобна, гэта была некая наша дарожка. Чытаю тое, што зараз недасяжна абсалютна. Так. Эстонія, Так. Боснія, Малайзія. Што тут яшчэ было? Тут Мы Галандыя. Мы праехалі 100 міжнародных фестывалей ад Малайзіі да Чылі, да Партугаліі, і былі апошні год у Канадзе нашых беларусаў, суайчыннікаў О, з Таронта. Дзібровым.
Але вас жа прадстаўлялі як беларускі бэнд такі, так, беларускую так. групу, але вы ж у вас же такая музыка свету нават усяго, так? Нельга ж сказаць, што у вас толькі беларускі... World music. Мне здаецца, што мы зараз працуем прагрэсіў фольк, а да гэтага часу быў фьюжн, сплаў. Таму што мы не азначалі, што мы зараз вось будзем... Ну, у праграме, зразумела, толькі беларускія народныя песні, мною запісаныя, узятыя з архіваў Акадэміі навук, і падараныя там, напрыклад, рознымі фалькларыстамі, якія ведаюць, што мы займаемся толькі песняй. Але ў сувязі з тым, што адразу Троіца пачынала працаваць з рознымі музычнымі інструментамі розных краін свету, таму атрымлівалася так, што мы гучалі на розных фестывалях і нейкія інструменты пераклікаліся з тымі народамі, дзе мы працавалі. Но нам трэба ж яшчэ паказаць... наконт дзённікаў. Дзённікаў пакуль што вы закінулі ўвогуле дзённікі. Не, яшчэ не ўсё выдана. Ёсць яшчэ напрацаваныя рэчы, калі Троіца працавала ў студыі ў Белымстоку. Гэта альбом «Сон трава», а потым мы працавалі над зімачкай 5 тыдняў у Варшаве. Таму там ёсць яшчэ матэрыялы, але калі іх трэба надрукаваць, то я павінен спытаць у сваіх сяброў, ці не будуць яны супраць, таму што там будзе даволі шмат той інфармацыі, якую не ведае ніхто. Якія малітвы чыталіся, калі ігралі гітару, якія тэксты я чытаў, каб атрымацца, будзем казаць, з добрай энергетыкай у песнях і так далей. Там такая праца, як мы жылі, як мы здымалі кватэру, што мы рабілі ў вольны час. Ну, вось яна такая закрытая А пакуль там было інфармацыя. штосьці такое, пра што трэба ўсё ж такі дазвол запытацца. Ну, зараз можна, прайшоў час, напрыклад, уже выйшаў новы альбом «Царагонь», але мы яго пісалі ў Мінску, і ведаеце, калі ты ў хаце пішаш, гэта не альбом, таму што жонка, дзеці, праца, і ты будзеш заўсёды заняты. А калі мы выязджалі з хаты, менавіта з Беларусі, мы жылі ў такім, будзем казаць, музычным асяроддзі. Таму у альбоме «Зімачка» з'явілася сонца, якое ўпрыгожыла альбом, таму што субота і нядзеля у студыі не працаваў Томаш Рагуля, і ён казаў, трэба мае вушкі трошкі адпачлі. Ну, які гэта гукарэжысёр сёння будзе ў Беларусі рабіць? Ён будзе гнаць і гнаць матэрыял, каб хутчэй тебе запісаць. Таму ёсць вольны час, у які мы там хадзілі ў лазню, недзе басейн, недзе іншыя такія рэчы, каб вось набрацца, будзем казаць, нейкага новага духу, і вось яно ўвайшло ў новыя кампазіцыі і ўпрыгожыла альбом. Трэба выдаваць. Трэба выдаваць, і, я так разумею, гэта мы кажам, слухайце, «Зімачка» гэта які? 11-й год, здаецца, так? Вось, а гэта 10 год таму. Зараз дзённікаў у вас няма. Всё. Я пакуль не пішу, ёсць працяг новай кнігі, такія чарнавікі, але трэба сядаць зноў і паглыбляцца. Куды далей пойдзе душа пасля гэтых 12 гарадоў. Ну, давайте глянем, куды вас раней вадзіла яшчэ душа. Вось, так, зараз скажу, якога... Я тут таксама ёсць на фотаздымках. 2004 года выданне. І гляньте, на вокладцы, Іван Іванович. Только без барады. Абсолютно непазнавальны на сённяшні дзень, напэўна. У сваім кабінеце, таму што экспанаты для музея я пачаў збіраць у 1983 годзе. Сёння я маю 2 музеі. Этнаграфічны і тэатральна-музычны. І гэта сцэнарый для фальклорных калектываў, студэнцкіх калектываў, з якімі я прапрацаваў 14 год у культасвет вучылішчы, а потым 19 гадоў у педагагічным універсітэце кафедры этналогіі і фалькларыстыкі, якую ў 16 годзе закрылі. Вучыць фальклору не трэба і абрадах. І я пайшоў шукаць працу, і вось з таго часу пачаў працаваць у інстытуце павышэння кваліфікацыі 16 года. Ну тут ось я гляжу, тут нават з нотамі адразу. А з нотамі трэба. Можа, каму ноты трэба, можа хтосьці вучыць песні, запісы, браць аўтэнтычныя спевы. Мы і так працавалі. Але складана па запісах. Зразумела, што вывучыць песню «Брытоваму» і так далей не адразу атрымаецца ў студэнтаў. Таму вось трошкі з нотамі. Гэта ўсё ж такі больш для студэнтаў, так? Не для школ. Не, гэта былі ўжо працы. Сур'ёзныя. Это тэатралізаваныя школьныя святы. Ну, вось школьныя. Але я думаю, што гэта, як могуць педагогі са школьнікамі. Так, тут вельмі простыя сцэнарыі, не такія складаныя. Вось уже іншая, якая ў 2008 выйшла, «Выхаванне на нацыянальных традыцыях»,
больш складаныя сцэнарыі, свят і абрадаў. Такая. Відаць, па знешнім выглядзе, што карыстаюцца кнігай. А вы бачылі Яны якія-небудзь зараз- пастаноўкі вось па вашых Так сцэнарыях? я сам раблю і Не, здымаю ваши тэлебачанне. зразумела, а хто-небудзь яшчэ? Тыя, хто Хто прыязджаюць ужо зараз і выкладчыкі, і кіраўнікі гурткоў, яны гавораць, якія фрагменты яны бралі ў работу. Ну, асабліва ідзе калядкі і купалі, таму што гэта асноўнае, так. заўсёды папулярна. Я павінен у гэтым годзе, калі ўсё добра атрымаецца, яшчэ адну кнігу выдаць па абрадах. Я магу нават назву сказаць, таму што кніга рыхтавалася 14 гадоў таму. Яна таксама з нотамі «Кветка перуна». Гэта абрады, гэта святы з нотамі, з тэкстамі, даволі багатая па інфармацыі. Зараз падбіраем там фотаздымкі, і я размаўляю з тыпаграфіяй, таму што, мне здаецца, пры канцы года ўсё гэта з'явіцца. Так, Масленіца. Нешта новае. Гэта метадычкі. Я працаваў у Маскве 4 гады. Быў запрошаны як спявак і як музыка, які іграе на народных інструментах. Там ёсць інстытуты, якія займаюцца лекавымі сродкамі, што музыка ўздзейнічае на чалавека, абрады лечаць і гэтак далей. Дык вось я у Маскву, бачыце, як рыхтаваўся, метадычкі надрукаваў і паехаў. Масленка, багач, калядныя ігрышча і купалі. Гэта нават такая большая кніжка пра то, як правільна адсвяткаваць свята. Гэта менавіта так, падсказкі, што нам рабіць. Вось мы прыехалі, хочам правесці свята, але мы не ведаем як. Дык мы сядаем, вучым песні і гэтак далей. Якія тэксты будуць, куды пойдзем, які бок, як вогнішча распаліць. Толстенькая ярыла купала. Такая, ого-го. Тут рэцэпты, Іванович, що ж ви мовчалі, не разумею. Усё ёсць. Творог з молоком, этими кветками з муховца. Мы такое не робили. Кефир с изюмом и клевером. У чым справа? Суп из черники с клёцками. Ого! Ну, и что мы тут сядем? Гэта ўсё ёсць. Гэта ўсё ёсць у інтэрнэце, на сайце Троіцы ёсць і дзённікі, і гэтыя кнігі ёсць, і па фальклору ёсць. Таму сёння ёсць магчымасць нават спампаваць усе кампакт-дыскі Троіцы, таму што сакрэту няма. Наадварот, слухайце тое, што зроблена. А гэта каталог галандскай фірмы Pan Records, якая займаецца 25 год, збірае аўтэнтычныя і розныя напрамкі музычныя. Тут маіх 3 кружэлкі ўвайшло. Можна. Першая, напэўна, яшчэ, да? Першая, сольная і троіцкая. Гэта якія гады? Я так па знешнім выглядзе. выглядзе. Я бачу. Ёсць 98. Троіца. Сольны 2000 і потым... Сольны гэта спадчына загінуўшых лёсаў, так. так? Таму гэтым можна ганарыцца, таму што вось мы ўвайшлі у такую сусветную, я б сказаў, скарбонку музычную. Славянскія гаданні. Так. Гэта заўсёды цікава зазірнуць. Што цябе чакае? А вы ж ведаеце, што ўсё ж такі жанчыны больш, ды не больш, толькі жанчыны займаліся гэтым, так? Яны больш думалі пра сям'ю, пра мужа, пра дзяцей. Мужчыны менш пра гэта. Але вы ведаеце, як гэта рабіць правільна, так? Гэта не значыць, што буду распавядаць як. Ваня, там такія гаданні, я табе скажу, што лепей не гадаць, разумееш, там такого сабе нагадаеш, і ўсё, як з гэтым потым жыць. Іван Іванович тут нядаўна распавядаў, як там дзяўчыны гадаюць на свайго сужанага, а там падыдзе туды-сюды, там п'яніца, распуснік, нешта, і ўсё, выпала. Выцягнеш, і будзе гэта. Старыя людзі заўсёды кажуць, што варажба – гэта грэх. І тыя людзі, якія нават пераапраналіся на каляду ў старадаўнія часы, так, і варажылі, яны павінны былі ў палонку на вадохрышча залезць і змыць свае грахі. Вось чаму лазілі ў халодную ваду, а не тое, што нам сёння салдат паставілі роту, яны залезлі ў ваду. Так, гэта не атракцыён, усё ж такі трэба разумець. Салдат павінен кожны дзень аблівацца халоднай вадой. У гэтым няма ніякага цуду. Зараз усе, хто глядзіць нас у войску, зрабілі так кожны дзень. Не знаю, я 10 гадоў займаўся маржаваннем і хочу сказаць, што гэта так уцягвае, а дарэчы, даволі шмат прыходзіла ў галаву менавіта пасля таго, калі ты ў палонку пагрузіўся і вылез. Адразу ці пасля і некаторых словаў? Не, адразу. Ідзеш да хаты, ўжо можна вершык запісваць.
Не, я лепей почитаю, что вы там напишете. Я, наверное, не пойду сам. У лазню ходите, уцягнуліся ў гэта. Гэта такая ж самая лазня. Выходзіш себе пары, дзе? Ну, Таму я што- памятаю просто, вот я читал «Горит свеча алтаря», и тут так само есть, как вы там маржаваліся. практиковали вот это Але маржевание. потым уцягваешся так, што ў рознай краіне, дзе ты не прыехаў, шукаеш лужу, каб залезть. Вы же были, учили у Испании. Где у вас тут можно Холодненькой. Заўсёды. В Боснии и Герцеговине там шмат людзей прыйшло паглядзець, што за дзівак лезе ў ваду. Я кажу, у вас выдатная вода, тут прыгожа ўсё. А там нешта мясцовыя туды не лезлі? А Бо чаму? холодная была. Ну, холодные кольки. Ну, я не ведаю, там мне добра і ўсё, я там што я ж не правяраў, якая она там. Ну што, Ваня, я думаю, давай мы зараз зробім невялічкую паузу, паглядзім арт-аб'ект чарговы, які падрыхтаваў Артемій Васильевич, а потым працягнем размову з Іваном Кірчуком. Витебск нередко называют столицей авангардного искусства. Ну что ж, значит, пришло время обратиться к самым известным шедеврам авангарда. И я предлагаю начать с работы Л. Лисицкого «Клином красным бей белых». В Витебск дипломированный архитектор Лазарь Лисицкий приезжает в мае 1919 года по приглашению Марка Шагала. Все время своего пребывания в Витебске художник ищет применение своего таланта в разных сферах городской жизни. «Листок красноармейца», регулярная рубрика «Полоса в витебских известиях» с июня 1919 года, почти всегда была украшена карикатурами или рисунками безымянного художника. Возникновение рисунков такого рода после приезда Лисицкого в Витебск наводит исследователей-авангардистов на мысль, что именно он был их автором. Сам художник никогда и нигде не обмолвился об этом периоде своего витебского творчества, так что, пожалуй, оставим это на совести ученых-исследователей. Что же касается настоящего политического лубка, то, пожалуй, что здесь Витебску действительно есть чем гордиться. В 1919 году по заказу советского правительства Лисицкий создает крайне политизированную литографию «Клином красным бей белых». Спустя пару месяцев в 1920 году плакат печатается в Витебске, в Литиздате политуправления Запфронта. Количество напечатанных экземпляров неизвестно, тираж на плакате не указан, как и то, вывешен ли был плакат на улицах Витебска. Целью агитационного плаката стало разъяснение подчас неграмотным солдатам-красноармейцам алгоритма победы над белым движением. Плакат удивительный по своей простоте, полон изобразительной символикой и умело обыгрывает пустое и занятое объектами пространство. Красный треугольник, символизирующий Красную армию, вклинивается в белый круг, сокрушая оборону антикоммунистических и империалистических сил Белой армии. В работе Лисицкий использует только три цвета – красный, черный и белый, усиливая эффект противостояния и подчеркивая название плаката. В будущем это сочетание цветов станет отличительным знаком большинства работ художника, визитной карточкой, по которой его будут узнавать во всем мире. «Клином красным бей белых» – один из первых пропагандистских плакатов, созданных Лисицким. Несмотря на небольшую популярность супрематизма и конструктивизма в тот период, эта работа стала очень известной и в разных вариациях часто использовалась прокоммунистическими организациями в дальнейшем. Интересно еще и то, что до сих пор достаточно примитивные формы плаката Л. Лисицкого вызывают интерес у общественной культуры. Так, в 2017 году петерговский завод «Ракета» вместе с Эмиром Кустурицей выполнил серию коллекционных часов, повторяющих плакат Л. Лисицкого. А в 2020 году футбольный клуб «Витебск» нанес цвета и формы плаката на один из комплектов своей игровой формы. Иван Иванович у нас тут вступая. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нават не толькі шаманы так могуць так у нас Не, вось наша Я хочу сказаць, што гэта беларуская дрымба і ёсць выдатныя майстры, якія робяць Сергей Хацкевіч, напрыклад. І навукоўцы, якія прыязджаюць да мяне ў этналабараторыю, яны распавядаюць, што
у наших менавіта курганах знаходзілі такія інструменты 16 стагоддзя. А былі музейшчыкі, яны сказалі, у іх ёсць 11 стагоддзя. Таму, мне здаецца, гэты інструмент, ён не толькі ў Чукчаў, будзем казаць. Міжнародны. Міжнародны, А так. ён ужываўся нават з якой мэтай? На нейкую, я не ведаю, на нейкія думкі наводзіў? Ці гэта вось вы сказалі ў курганах? Сёння распавядаюць пра тое, што кожны інструмент можа мець лекавы сродак. Напрыклад, тыя ж гуслі кладуць на грудзі чалавеку, пачынаюць перабіраць струны, і яны з вібрацыяй на той хворы, будзем казаць, органы, яны яго лечаць. Таму што Зараз коцікі з гэтым спраўляюцца. Спяць на пчолках яшчэ зараз. Ну, я не ведаю пра пчолак, але кожны інструмент, ён уздзейнічае на чалавека. Як і чалавечы голас таксама, як спевы. Успамінайце, калі спяваюць монахі манастыра Валамскага або хор Александрова, калі мужчыны спяваюць. Зараз навукоўцы распавядаюць, што не было жаночых спеваў, былі толькі мужчынскія спевы. Дыскрымінацыя пайшла зараз. Так. Прабачце, а калі вось на пахаванні жанчыны вось галасілі, спявалі, гэта не тое? Не, гэта іншае зусім. іншае? Ну так, яны, можа, гэта такі... Ну, я не ведаю, як гэта было раней. Галашэнне гэта не тыя, напрыклад, рытуальныя спевы, якія былі вельмі даўно, у часы, можа, паганства. Я туды ў гэтыя часы якраз звяртаюся. Таму і варганы, вось акарыны, і дудкі, гэта, ну, тыя інструменты, якімі можна лекаваць. Ну, вось гэту дудку, я думаю, варта прадэманстраваць, таму што гэта той самы прыклад, калі музыка можа зрабіць інструмент, ну, ввогуле, з невядома чаго. Ты маеш на ўвазе, гэта абертановая флейта. Тут нема, бачыце, звычайная палка, а бачыце, абертановая флейта. До, ре, ми, фа, соль, ля, сі, до нема, каб паставіць пальцы, напрыклад, Адна дзірка там, да? Ну, тут атрымаецца две. Ёсць басовыя ў мяне ў калекцыі, ёсць з Расіі такія інструменты. Таму яны таксама ёсць у розных краінах свету. Ну, так дзесьці набылі, так, ці самі зрабілі? Не, сам я нічога не раблю. У маёй калекцыі інструменты майстроў, і не толькі беларускіх, дарэчы, з розных краін. Гэта фестывалі, гэта сустрэчы з майстрамі. А на фестывалях абменьваецеся, ці ўсё ж такі трэба набываць? Так, няма такога такога грошыкі. Абмена няма, але падарункі ёсць. Яны былі у Троіцы, былі там бамбукавых ксілафон, у мяне нямецкая цытра, ну і гэтак далей, там даволі шмат у калекцыі на сённяшні дзень інструментаў розных. Гэта вось новыя гуслі з-пад Валожына майстар зрабіў выдатную пагуку. Ну, акарыны малдаўская ляжыць, варганы ляжаць, Славенія, Расія, Літва, Украіна. Чарот беларускі тут ляжыць. Вось гэтая пуга, да? Так. Не, у пугі гэта кейс, каб не паламаць. Які кейс, а які чаротик? А ён же ж гучны. Александр Блахін з Ліды. Ну, сядзіш сабе на лузе, выразаў сабе і іграеш, не трэба купляць. Ну, хто ўмее, тот грае. Ну, 100 нарэжаш, на 100-й будзеш іграць. Я заўсёды распавядаю студэнтам. Ну, раней нават кожны мужчына мог, так, нават? Ну, я не ведаю, кожны. Мне здаецца, пастух больш. Пастухі, так? Так. Але яны, ну, гэта ад чаго? Каб неяк уздзейнічаць на догі будучыя? Каб павесялей былі. Ці проста, каб самому не заснуць і не страціць гэты статак, каб потым па шапцы не надавалі аднасельчане. Ведаеш, трэба спытаць у пастушкоў, на што яны гэта рабілі. Ну і прадэманструйце нам тады ўжо тое, што яшчэ не паказвалі вось гэтыя дудкі. Украінскі, так, і літоўскі. А, гэта, я думаю... Это украінскі. Я думаю, две аднолькавыя ляжаць. А я чуў гэтую мелодыю у вашай перадачы. А, ну да. Так, ну вось. Пад гэтую мелодыю звычайна нешта добра смажыць і ўжо накладваць. Іван Іванович заўжды кажа пра тое, што калі мы толькі гатуем, у яго сумныя мелодыі. Як надыходзіць час ужо частавацца і даставаць, тады ў яго ўжо вясёлыя і адразу ідуць. І побач літоўская, так? Ну, літоўская дудка таксама.
Ой, бору мой, чаму й бору не шумён. Літоўская дудка, беларуская песня. Вы ведаеце, вось я як не прафесіянал, нават для мяне гэта розныя гукі, так, Ну, але я абсолютно. ніколі не скажу на вот што гэта вось беларускі гук, гэта літоўскі, гэта там Славенія, Славакія. А для вас вось вы па гуку можаце зразумець, адкуль гэты гук, з якой краіны, з якога не рэгіёну? заўсёды, калі не бачу, то магу таксама. Чаротка ёсць і афрыканская мне чаротка. І яны падобныя. Падобная па тэмбру. А акарны, калі пра акарны казаць, вось вы казалі, гэта Ну, гэта з Малдовы. Але ну, ж ёсць, робяць і нашыя майстры. Так, і даволі шмат. У меня вялікая калекцыя акарын розных майстроў. Гэта Я малдаўская. толькі зараз заўважу, што гэтую акарну, калі засунуць у рот, гэта як Язык. язык у Джина Сімонса скіс. Бачыце, Нормальны гліна, будильничек яна такі звязь можна з зямлёй, яна мае ваду, таму што трэба зляпіць, звязь з вадой, і яна мае Вогнішча. агонь. Так? Каб- І я, як творца, як Бог, пачынаю што? Уедзьмуць. А там фляжачка, што там побач? Гэта таксама, гэта беларуская. Гэта не фляжачка, гэта музычны інструмент. Таксама. Гэта акарны таксама, да? Ну, у мне даволі шмат, таму можна зрабіць не адну перадачу, калі я прывязу ліры, гуслі ўсе. І, Ну, гэта трэба і- будзе замаўляць асобны нейкі таварны вагон у цягніку, тады, магчыма, а можа і або адным. прыехаць да мяне. О, вось гэта А вось варыянт. вашы гэтыя лабараторыі. Вось, пра Две, лабараторыю. так вы сказалі у вас іх? Ну, яна зараз мае Цудна. два пакойчыка, А. таму што ў 16-м годзе мне універсітэт культуры выдзеліў одно памяшканне, оно было невялікае. А калі я вярнуў з Варшавы свой музей, які вандраваў 19 гадоў Галандыя, Германія і Польша, дарэчы, батлейка, розныя лялькі, куклы і маскі, атрымалася, што месца няма. І тады ўжо універсітэт культуры, я ім удзячны, яны мне выдзелілі 100 квадратаў. Зараз я маю адзін зал этнаграфічны, дзе куфры стаяць, посілкі, рушнікі, збанкі. І я там праводжу экскурсію. І маю другі зал музычных інструментаў з розных краін свету, батлейку, лялькі, ну і гэтак далей. Усяго там даволі таксама шмат. І Ну і там же ж наведнікі да вас прыходзяць, гэта ж не Не, толькі студэнты. толькі студэнты і толькі слухачы. во. Ну так, зроблена этналабараторыя, каб дапамагаць. Я в просто працэсе гляжу, вучэбным. ну, у Фейсбуку у вас даволі такое актыўнае жыццё, і там, ну, штотыдзень з'яўляюцца нейкія новыя госці, і новыя інструменты, дарэчы, таксама. Ну, ёсць такое, хвароба такая ёсць. У мне ўсё мала. Набываць. Ну, бывае так, што, ну, вось я распавядаў табе, што чалавек робіць выдатныя барабаны, яны дорага каштуюць, але камусьці патрэба ірландская арфа, а яна мне не патрэбна. Вось я мяняю одно на другое. Ну, каб узяць нейкі гук такі ў праграму або у троіцу, каб новую некую, будзем казаць, кампазіцыю зрабіць. А тыя фотаздымкі, якія выкладаю, гэта ўсё слухачы і студэнты, якія прыязджаюць амаль кожны тыдзень, новая група з усёй Беларусі, гэта і музыканты, гэта і мастакі, і харэографы. Павышэнне кваліфікацыі. Ну, такога пакуль што няма, што можна там патэлефанаваць у інстытут калі культуры ты мне і папро- замовіць Не, калі ты мяне папросіш, я цябе аднаго ці дваіх проста правяду як сяброў і ціхенька Ну, пакажу. я яшчэ не быў папярэдні. Ось прыязджай. Зробім фотаздымкі, зноў выкладзем у Фейсбуку і будзеш распавядаць. Але ж галоўнае правіла дзейнічае, так? Нельга нічога кранаць, прабаваць, так? Не, некія шумовыя інструменты я магу даць і барабан, але калі І маракасы. Ой, я ў барабан неяк тыскаў. Да. Ну, чаго Духавыя яшчэ ад не. цябе чакаць, так? Пум-пум, ну і ўсё. Ну ты ўмееш яйкі збіваць якраз. Ну. У тым жа самым рытме. Не, сапраўды цікава атрымліваецца. Ну, я так разумею, што этналабараторыя, яна яшчэ добрая такая дапамога троіцы. Таму што, ну, можна ж адтуль браць усе інструменты. Новыя інструменты так, але акрамя вось гэтых двух залаў у мяне ёсць яшчэ пакойчык, дзе вялікі архіў гэтай троіцы і аўдыё-відэазапісы. Я маю амаль там 3000 кружэлак,
500 DVD і гэтак далей. Музыка, тэатр, харэаграфія з розных краін свету, якая збіралася, ну, вось 40 гадоў на будзе, як я гэтым займаюся, таму вялікая колькасць. На жаль, вініл, быў пажар на лецішчы, і вініл весь пацёк, калі быў там пажар. Але і так усяго даволі шмат, ведаеце, ўсё раскласці і з гэтым працаваць. Але гэта дапамагае, таму што тыя людзі, якія прыходзяць і цікавяцца, калі ў мяне ёсць гэтыя матэрыялы, я з задавальненнем дзялюся, таму што, ну, я ж з сабой не забяру, як людзі кажуць, старыя. А вось адкажыце мне, калі ласка, ці ведаеце вы ў Беларусі чалавека, які пасля вас гэта ўсё зможа працягнуць? Таму што, ну, гэта ж вы не універсітэту Не, хаця мы нават не ведаю. Не, штосьці зрабіў ужо падарунак універсітэту, таму што, ну, прыгожыя залы зрабілі, і працавала Ганна Зайцева, вельмі выдатны, знакаміты дызайнер, якая рабіла музей Вялікай Адчыннай вайны, музей рэлігіі ў храме Усесвяцкіх і гэтак далей. Таму, ну, зразумела, што я штосьці пакіну, таму што, ну, мне ўсё гэта не трэба. Мае дзеці займаюцца трошкі музыкай, не ведаю, на чым яны будуць іграць, калі мяне ўжо не будзе, але, ведаеце, пра сябе, вось, ну, напрыклад, вось мой шлях, які атрымаўся. Я не планаваў займацца, будзем казаць, пісьменніцтвам, вось яно з'явілася. Я хацеў быць мараком, але я добра ад'ездзіў з Троіцай па краінах. Таму я не магу зараз сказаць, хто будзе працягваць. Ёсць людзі, якія займаюцца музычнымі інструментамі, іх даволі шмат. Ёсць музыкі, якія ідуць сваім шляхам. Яны ідуць сваім, я сваім. Я так не магу сказаць, хто пойдзе за мной. Ну, вы уже хутчэй за ўсё дзеці. Вы сказали про дзяцей, а, ну, Стэфан займаецца, здаецца, на фано. Ну, да? Стэфан пайшоў на флейту. А, на флейту. Так. Агнешка пайшла на скрыпачку. Ну, яны пайшлі самі, ці... Не, яны ці ў пайшлі іх, самі. Яны пайшлі самі. Ну, ты ж памятаеш, аднойчы я прывозіў свайго сына, дарэчы, Ну, сыну так. 7 гадоў, дачцы 5 гадоў, а маленькаму яшчэ 1,5. То есть на чым не іграе, толькі так, танчыць. Я ўжо прывозіў сваіх дзяцей на нейкія праграмы, яны бачылі. Ёсць нават фотаздымкі, яны на вакзале стаяць з маімі валізкамі. 5-7 валізак, і дзіця стаіць. Ну, Стэфан быў удзельнікам адной з першых перадач, я ж пакуль не Круціў запяеш. ліру. Да, А Агнешка ездзіла на млын у Ліду, дзе ў мяне адбываўся моноспектакль «Дарожка моя», які, дарэчы, здымалі этой самай праграма, забыўся, з Расіі некая праграма здымала. Ну, таму яны ездзілі, яны бачылі, як бацька працуе, як бацька цягае ўсё гэта. Ну, не ведаю, я за тое, каб яны займаліся тым, што ім падабаецца. Калі ў іх будзе музыка, няхай будзе. Але ансамбль усё ж такі збіраецца ў сям'і. Не. Толькі так. А вось просто сказали про вініл. Мне як, скажем, аўдыёфілу таксама, да, і меламану. Я вельмі люблю гук, які вось на вініле, не на CD, таму што, ну, CD, скажем так, гэта мой самы нелюбімы гук, які існуе. Вось ваше стаўленне, як спецыялісты кажуць, што самы класны гук, дарэчы, не вініл, а вось гэта на бабінах ці на касетах, на магнітных, на гэтых стужках, што ён перадае амаль увесь студыйны варыянт, вось толькі магнітная стужка. Ну, я про Ці гэта ёсць таксама розніца чуў. для вас там вось касета, CD-шка, вініл? Розніца ёсць, зразумела. І ёсць яшчэ розніца, на якім апараце ўсё гэта слухаем. Не, ну ты вядома, і акустыка якая ёсць. Вельмі вялікая. Ось той гукарэжысёр, які нас запісваў у Варшаве, ён сам робіць калонкі. І яго калонкі зараз, прабачце, скажу, $40,000 каштуюць. 1000 дэталечак, якія ён сам укладае ў кожную. А я глядзеў цудоўны дакументальны фільм, дзе адзін чалавек паказваў, што грошы гэта не паказальнік якасці гука. Ну, У яго самыя гэты просто трэба выкарыстоўваць яшчэ правады правільныя, самыя простыя, самыя танныя, і там будзе больш. І вось калі ён нам уключыў джаз, потым уключыў рок-музыку і сімфанічны аркестр, я зразумеў, што я такога гука нідзе больш не чуў. Нават на сваіх канцэртах. Нават на сваіх, так. Ну, патрабаванні ў Троіцы вялікія, вось непасрэдна да тэхнічнага райдеру. Ну так, на 9 мікрафонаў толькі на перкусію трэба. Ну і яшчэ некалькі удзельнікаў, так? Ну так, і яшчэ Керчук, яшчэ Дмітрыеў з гітарамі і гэтак далей. Маем свой пульт. Ну, даволі шмат вакол мяне музычных інструментаў, амаль усе духавыя, штосьці струнных, гэта і гуслі, гэта домра, гэта смык, гэта ліра.
ну і так далей. Там даволі шмат всего збіраецца, і новыя ўжо з'явіліся інструменты. Ну, а з боку Дмітрыева ўся струнная таксама група гітары, домры, по-рознаму там, залежыць ад праграмы, ад канцэрта. А вось адкажыце мне, калі ласка, я калі заўсёды прыходжу на канцэрты любімых нейкіх калектываў, калі ёсць магчымасць, я іду вось у гэтую фан-зону, як можна бліжэй да сцэны. Але я павінен сказаць, я не ведаю, таму што гэта ў Беларусі так увогуле, ці што не вельмі добры гук вось побач са сцэнай. Так, вось дзе трэба вашу музыку слухаць? Блізенька, далей адыходзіць? Адваліўшыся так трошкі. Адваліўшыся? Ну, крэсла. Не заўсёды можна на танцполе прылегчы. Тут можа яшчэ ёсць, ну, якая пляцоўка. Так. Напрыклад, калі вось Троіца грала у тэатры Коласа, там, дзе добрая акустыка, то там быў гук класны. Я, напрыклад, быў на балконе, і там, ну, там быў вельмі круты гук. Але гэта... Пашкадаваў на партэр грошай, так? На білет на партэр. Ну, не памятаю. Ну, тады просто там шмат было... Не, там шмат было канцэртаў, таму трэба было, да, неяк бюджэтны, эканом-класам па канцэртах. Але я думаю, што ад пляцоўкі таксама залежыць. Так, так. Ад гукарэжысёра даволі шмат гадоў з намі працаваў Сергей Хлыстун. І ён добра ведаў праграму, быў на рэпетыцыях, таму ведаеце, калі вакол мяне столькі інструментаў, яны розныя па гуку, па тэмбру, і ён ужо ведаў, дзе дадаць, дзе прыбраць, таму з ім было вельмі камфортна працаваць. Новыя гукарэжысёры — гэта буйныя фестывалі, напрыклад, Пітера Габріэла ў Англіі, ці Чылі, нават Партугалія, Іспанія. Там сядзяць гукарэжысёры, якія выдатна ведаюць усе народныя музычныя інструменты. Яны ведаюць, як зрабіць выдатны гук. Там няма праблем. Там зусім няма праблем. Мы, памятаю, у Варшаву прыехалі, і нават у Любліне таксама адзін з фестываляў Мікалайкі фальковыя. Чалавек пасядзеў за пультом, ну, хвілін з 10 і сядзіць. А мы кажам, а ча ты сядзеш? Ён кажа, все, я падрыхтаваўся, а вы? І ён паслухаў тэмбры музычных інструментаў, што як круціць, і ўсё. І больш не... А ёсць людзі, якія цэлы час паказваюць, як яны працуюць. Ідзе канцэрт, ён прыбірае, дадае, працуе. Ён не павінен працаваць, уже ўсё. Быў саундчэк, усё зрабілі. Ну, цікава, мы ўжо сёння якраз пра Шаўчака казалі, пра ДДТ. У яго, як заўжды кажуць, ён вельмі дэспатычны чалавек у адносінах да сваіх выканаўцаў, сагрупнікаў, скажем так. Да, і да гукарэжысёра таксама, што калі можа прыляцець ад яго і моцна прыляцець, гэта непасрэдна ці за касякі падчас выканання, ці за працу гукарэжысёра, што на канцэрце ён будзе, канешне, міла там, ну, там зрабіце, а потым будзе разнос. Вось як у Троіцы гэта адбываецца? Калі будзе касяк, напрыклад, ад гукарэжысёра, ці прыляціць? Мы яму гаворым, так. Ну, так спакойна. Спакойна гаворым, што вось нам не хапала там тое-тое, або ты там нешта накруціў. Але больш такія разборкі робіць у нас Юрій Дмітрыеў, таму што ён у нас адказны, каля яго, па-першае, стаіць пульт, у якім амаль усе струнныя інструменты. Ён адказны за, будзем казаць, той гук на сцэне, які адбываецца. Ну, а па-рознаму, музыка Троіцы, яна, ведаеце, гэта не 3/4 вальса або там полька. Там бывае так, калі хтосьці саб'ецца, то трэба проста спыняць музыку, бо мы не ведаем, як ісці далей. У нас бывае пытаюць, гэта у вас імправізацыя? Я кажу, яка імправізацыя? Пакуль мы не вывучым, не будзе ніякай імправізацыі. А глядач, ён думае, што вось гэта мы зараз там зімправізавалі. Не, гэта ўсё вывучана, і гэта ўсё аточана нават гадамі нешта. Потому что сама народная песня, вы уявите, кажется, что сердце человека, и оно пульсация вальс. Раз, два, три, раз, два, три, так? А народная музыка. Муровой травой до поля украшена. Где что 3/4? Там 5, 7, 8. И все это б'е ў сердце як резонанс. Тому человек, слухаючи музыку, або виконуючи народную, и он упадает в такое состояние транса або гипноза. Тому в этом стане ты уже не можешь нешта рабіць іншае, ты павінен быць разам з усімі. Ты ў трансе, я ў трансе, і ён. Ну як мы тут дамой? Ну, конечно, збіліся, і ўсе ў троху трансе сядзяць. Ну такога не было, што там падчас вашых выступаў? Не, было некалькі. Ну і як потым? Остановка.
два разы вось я памятаю добра, што ну ёсць такія моманты, дзе ну у мяне паглыбленне вельмі моцнае, я заўсёды баюся, што я яшчэ глыбей улезу. І было такое, што я, напрыклад, рэфрэн прапусціў, а Юра павінен быў іграць там ну припев, рэфрэн. І я ўжо ўсё. І ён паглядзеў на мяне і апусціў гітару. І зразумела, што Паўлоўскі апусціў палачкі. Для гледача, якія не ведалі гэту песню, яны падумаюць, што так і трэба. Все, А скончылася. мы яшчэ Апладысменты, так? хвілін з 5 павінны былі сыграць. Канцэрт скончыўся, яны падыходзяць і говорят, ты памятаеш, што было? Я кажу, а што было? Яны кажа, ты ж не спяваў Накосячыў уже, рэфрэн. Я кажу, хто? Я? Таму што такі стан, што ну, тут так складана растлумачыць, чаму это адбываецца. Бывае вельмі добрая атмасфера ў зале, бывае глядач вельмі такі, ведаеце, як глеба кінуў зерне, яно пачынае расці. Таму што ну, не здарма здаецца і гэтыя малюнкі, графіка, што вось гук нейку здзейнічае і я з гэтым гукам. І яно ўсё адбываецца такі мікс, замес. І мы, бывае, канцэрт скончыцца, а мы да 3 гадзін, да 4 сядзім, п'ем гарбату і ўсё это ўспамінаем кожны момант, ці ўдалося, ці не ўдалося, хто што адчуваў гэты момант, якія былі, будзем казаць, мыслі, формы, як яны там, будзем казаць, якімі карцінкамі ігралі. Напрыклад, ёсць песня «Па-за лугамі», я заўсёды бачу, што з гэтага боку на сцэну прыязджаюць дзяды. І яны едуць на зубрах, у нейкіх санях, у кажухах, зімовая песня. І яны ўсю песню гэту па залу ездзяць, потым такое нешта сыплюць на людзей і зноў ад'язджаюць. Цэлы такі фільм ідзе проста вось я спяваю, а ён ідзе. Вам бы яшчэ нейкія 3D нават эфекты на ўсё гэта дабавіць, каб гэта сапраўды ўсё адбывалася ў зале. Ну так. Ну што, у нас час, Так. на жаль, уже амаль выйшаў. Давайте зараз паглядзім афішу, ну а потым развітаемся. В художественном музее персональная выставка акварельных работ Ольги Погореловой. В экспозиции произведения разных жанров. Здесь нашлось место и пленэрным зарисовкам, и концептуальным композициям. У Коласаўскім тэатры 2 кастрычніка меладрама «Гісторыя кахання» у пастаноўцы Юрыя Пахомова. Пачатак о 18 године. Витебская областная филармония 3 октября приглашает на музыкально-игровую программу для детей «Карамелька и горошинка в интернете». Начало в 11 часов. В арт-центре Марка Шагала на улице Советской художественная выставка «Избранная» к 15-летию творческого объединения «Март». У Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа 3 кастрычніка спектакль «Звярыныя апавяданні». Пачатак о 18 године. Ну што, Іван Іванович, дзякуй вам за тое, што прыехалі і за новую кнігу, за такі падарунак. Я спадзяюся, што працяг будзе, таму што я ўпэўнены, што будзе цікава, таму што я пагартаў нават тут, мне ўжо цікава, што ж там такое адбываецца. Гэта моя душа вандравала, а вы шукаеце свае вандраванні. Ну і ўсё. Ну вось зараз мы з вами крыху павандруем, развітваемся з нашымі тэлегледачамі і напрыканцы вось некалькі хвілін для вас і вашых гусляў. Ах ты, кумачка, ах ты, кумачка, ах ты, кумачка, ты моя. А кум да кумы прыхадзіў, а кум да кумы прыхадзіў. Кубак ён мёду прынасіў, кубак ён мёду прынасіў. Ах ты, кумачка, ах ты, кумачка, ах ты, кумачка, ты моя. Ах ты, голубка, ах ты, голубка, ах ты, голубочка моя.